У Беларусі хваробы сістэмы кровазвароту займаюць лідыруючыя пазіцыі, і такая тэндэнцыя захоўваецца, адзначаюць медыкі. А пачынаецца ўсё з гіпертэнзіі. Пастаянна павышаны артэрыяльны ціск прыводзіць да цяжкіх наступстваў, сардэчнай недастатковасці, фібрыляцыі перадсэрдзяў і іншых. У цэнтры ўвагі ў Сусветны дзень сэрца адно з самых грозных – інфаркт міякарду. Инфаркт миокарда – это основная причина смерти у людей нетрудоспособного и трудоспособного возраста от внезапной так называемой сердечной смерти. Инфаркт миокарда диагностируется теперь все чаще в связи с неблагоприятными условиями жизни людей, в связи с нерациональной диетой, физическими нагрузками недостаточными, сопутствующей патологией. Поэтому в трудоспособном возрасте мы также видим увеличение численности заболевших инфарктом миокарда. З больш чым 100 удзельнікаў рэспубліканскай акцыі «Прадухілім інфаркт міякарду» тых, у каго нармальны крывяны ціск, пераважная меншасць. Асноўная колькасць даўно хворая на артэрыяльную гіпертэнзію і ішэмічную хваробу сэрца. Медыкі канстатуюць, ёсць больш сумныя звесткі. У многіх пацыентаў пэўная тэрапія не дасягае мэтавых значэнняў. Люди после 50-60 в основном были с повышенным артериальным давлением. Многие состоят на учете при опросе, многие получают медикаменты, но тем не менее давление повышенное. Мы направили на консультирование в поликлинике по месту жительства трое больных, у которых было повышенное давление от 200, например, на 100, 190 на 100. Для эфектыўнай прафілактыкі хвароб сістэмы кровазвароту неабходна прытрымлівацца пэўных правілаў, пазбавіцца ад шкодных звычак, нармалізаваць масу цела, рацыянальна харчавацца, кантраляваць паказчыкі цукру ў крыві. Хворыя на цукровы дыябет больш схільныя да сардэчна-сасудзістых захворванняў, ну і не губляць фізічную актыўнасць. Інфармацыю аб гэтым брашчане атрымалі падчас акцыі. Я и консультировалась насчет таблеточки, которые, они не только от давления, кажется, они и от сердца. Поэтому нужно их пить, раз врачи рекомендуют. Такую получила консультацию. Хваробы сэрца і сасудаў па-ранейшым галоўная прычына смяротнасці. Спецыялісты папярэджваюць, каб жыць доўга, галоўная прафілактыка і своечасовая дыягностыка. Анастасія Цукун, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».